І ў працяг тэмы механізатары і вадзіцеля тысячнікаў на гэтым тыдні ушаноўвалі ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Гавяды Агра». Прама ў полі перадавікоў са значнымі дасягненнямі павіншавалі старшыня раённага савета дэпутатаў Александр Давыдович, старшыня райкама прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу Алексей Дзядкоў, першы намеснік дырэктара адкрытага акцыянернага таварыства «Гавяды Агра» Віталь Закардонскі, а таксама выконваючы абавязкі першага сакратара раённага камітэта грамадскага аб'яднання «Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі» Наталья Шмуляўцева. Падрабязнасці далей. Па стане на раніцу пятніцы вадзіцель Андрэй Малярэвіч на сваім аўтамабілі МАЗ 642-290 перавёз 1386 тонн збожжа. Вынікам задаволены, але на дасягнутым спыняцца не збіраецца. Уборочную уже именно в Гавядах Агро второй сезон работаю. Хозяйство хорошее, урожаи всегда есть отличные. Ну и нравится, директор хороший. А для Уладзіміра Лістапада гэта ўжо 7-я па ліку уборачная. У гаспадарцы ён працуе ўжо 8 гадоў. Працу сваю любіць і не уяўляе сабе без свайго жалезнага памощника. Сразу работал на заводе, на газетной бумаге. Оттуда месяц поработал и ушел сюда. Тут мать жила. И сразу на трактор? Да, да. Ну вот 1000 тонн, это ваша первая такая победа? Нет, у меня уже было 1700, по 2000 каждый год подхожу. В этом году как-то получилось так, что с самого начала, никогда не было с самого начала уборочной. У адрас перадавікоў прагучала шмат цёплых слоў і пажаданняў. Андрэю Малярэвічу і Уладзіміру Лістападу уручылі падзячныя лісты і грашовыя прэміі.